Чаму павестачкі ў кіно не існуе? У каментарах пад кожным фільмам, дзе ёсць ЛГБТК плюс персанажы, можна знайсці цысгендернага мужчыну, які вінаваціць гэты фільм у павестачцы, то бок у прасоўванні ЛГБТК плюс тэматыкі ў кінематографе, дзе яе нібыта раней не было. Але чаму такая пазіцыя не адлюстроўвае рэчаіснасць? Зараз патлумачу. Самы ранні вядомы прыклад кароткаметражны немы фільм «Dixon Experimental Sound Film», які знялі ў ЗША ў 1895 годзе. У гэтым фільме два мужчыны танчаць пад скрыпку, і сёння гэты фільм часта называюць першым выпадкам, калі на экране паказалі намёк на гамасексуальнасць. У мастацкім кіно першым фільмам, дзе гамасексуальнасць прысутнічае адкрыта, лічаць нямецкі фільм «Не такі, як астатнія». Ён быў зняты ў 1919 годзе ў Берліне і распавядаў гісторыю музыканта-гея, які становіцца ахвярай шантажу. Гэта быў адначасова мастацкі фільм і асветніцкі акт. Яго мэта была паказаць, што гамасексуальнасць не з'яўляецца злачынствам. Пасля гэтага тэма ЛГБТК+, яшчэ доўгі час была пад забаронай. У Галівудзе існаваў кодэкс Хейса, які фактычна забараняў адкрыта паказваць ЛГБТК+ персанажаў. Таму іх паказвалі праз намёкі або праз іронію. Пазней прыхаваная рэальнасць пачала павяртацца на экраны. Кіно пачало адыходзіць ад мэйл-гейза, то бок дэманстрацыі света такім, якім яго бачаць мужчыны. Пачалі з'яўляцца фільмы, знятыя квірамі для квіроў, пра квір-частку грамадства. І называць такія фільмы павестачкай ці прапагандай – гэта тое ж самае, што называць фільмы з гетэрасексуальнай рамантычнай лініяй прапагандай гетэрасексуальнасці.